Кніга прарока Эзекіеля, раздзел 30. І Господ прамовіў да мяне гэтыя словы: «Сын чалавечы, праракуй і кажы, гэта кажа Господ Бог, бядуйце дзеля таго дня, бо блізкі дзень і набліжаецца дзень Господа, дзень хмары, будзе час для плямёнаў. І меч прыйдзе на Егіпет, і страх запануе ў кушы, калі ў Егіпце будуць падаць забітыя, калі забяруць багацце яго, і калі будуць развалены яго падмуркі. Куш, і Пут, і Луд, і ўвесь просты народ, і Куб, ды сыны зямлі запавету разам з імі загінуць ад меча. Гэта кажа Господ Бог. І ўпадуць падпоры Егіпта, і ўпадзе гонар яго магутнасці. Ад Магдола аж да Сіена будуць падаць ад меча ў ім, кажа Господ Бог. І між краёў спустошаных будзе ён спустошаны, і гарады яго будуць між гарадоў зруйнаваных. І даведаюцца яны, што я, Господ, калі я нашлю агонь на Егіпет, і ўсе яго паплечнікі будуць знішчаны. У той дзень выйдуць ад мяне пасланцы на караблях, каб патаптаць дзёрзкасць Куша, і трывога падымецца сярод іх у той дзень Егіпта, бо ён надыдзе. Гэта кажа Господ Бог: рукой Навуходоносора, цара Бабілона, я зраблю канец багаццю Егіпта. Ён і яго народ з ім, наймужнейшыя між народаў, прыйдуць, каб нішчыць гэтую зямлю. І вынуць яны мечы свае супраць Егіпта, і напоўняць зямлю забітымі. І высушу я рэчышчы, і аддам зямлю ў рукі найгоршых людзей, і спустошу зямлю з усім, што ў ёй ёсць, рукою чужынцаў. Я, Господ, сказаў гэта. Гэта кажа Господ Бог. І я знішчу выявы і выдалю ідалу з Мемфіса, і валадара не будзе ўжо ў зямлі егіпецкай. І наведу я страх на зямлю Егіпта. І спустошу зямлю Патрос, і пушу агонь на Танею, і ўчыню суды на дно. І я вылью гнеў свой на Сін, крэпасць егіпецкую, і вынішчу шматлюддзе ўно. І я выпушчу агонь на Егіпет, быццам парадзіха, будзе цярпець боль Сін, і ўно адкрыецца вылам, і на Мемфіс нападуць ворагі ўдзень. Юнакі з Геліяполіса і Бубаста будуць падаць ад меча, і гарады гэтыя пойдуць у няволю. І ў Тапнесе сцямнее дзень, калі я зламлю там скіпетры Егіпта, і спыніцца ў ім пыхлівасць сілы яго, чорная хмара ахутае яго, а дочкі яго пойдуць у няволю. І я здзейсню суды ў Егіпце, і будуць ведаць, што я Господ. І ў 11 годзе, у першым месяцы, у 7 дзень, прамовіў Господ да мяне гэтыя словы: «Сын чалавечы, я зламаў руку фараона, цара Егіпта, і вось яна не падвязаная, каб ён, атрымаўшы сілу, мог трымаць меч. Дзеля таго вось што кажа Господ Бог. Вось я выступаю супраць фараона, цара егіпецкага, і аслаблю яму руку здаровую, але зламаную, і меч выкіну з рукі яго. І я расцірушу егіпцян паміж народаў і раскідаю іх па іх землях. І ўмацую я рукі цара Бабілона і дам яму ў руку меч свой. І зламлю я рукі фараона, і будзе ён стагнаць стогнамі перад ім, як паранены. І я ўмацую рукі цара Бабілона, і рукі фараона аслаблю, і даведаюцца, што я Господ, калі свой меч я ўкладу ў руку цара Бабілона, і ён выцягне яго супраць зямлі егіпецкай. І я расцярушу егіпцянаў паміж народаў, і раскідаю іх па землях, і даведаюцца яны, што я Господ».